Поверни его. Поверни его. Отверни Дівчата, глядіть, які я собі черевички купила. І навіщо ти їх купила? Як надену черевички, пойду на гуляние. Заиграйте мне музыки про мое кохание. Серце б'ється, що частіше.
засталася радзіма. Блакітнае неба і клёпат буслоў. Забыць пра яе нам немагчыма, бо кожны з нас тут лёс свой знайшоў. Шановные сябры, жадаем вам, каб вам добра спалася і лёгка уставалася. Каб столы у ваших хатах были богатыми, а души и сердце щедрыми. Бо где народился, там и спотребился. А калі вас нешта засмучае, замінае сну, перавярніцеся на другі бок і скажыце: А быть здоровьем! і тады ўсё будзе добра. Да пабачэння, да новых дзён.